А з надыходам зімы ратаўнікі нагадваюць пра небяспеку першага лёду. Покрыва на вадаёмах толькі пачынае фарміравацца, яно тонкае і нетрывалае. Выхад на лёд можа скончыцца трагедыяй. Напярэдадні ў Браслаўскім раёне патануў мужчына. Абставіны і прычыны інцыдэнту устанаўліваюць праваахоўнікі. Цела мясцовага жыхара заўважылі на паверхні вады ў 4,5 метрах от берега озера. Спасатели призывают любителей подледной рыбалки помнить, что обязательным условием выхода на лед является наличие надетого спасательного жилета, а минимальная толщина льда должна быть не менее 7 сантиметров. МЧС призывает граждан не рисковать своей жизнью, в том числе не отправляться на рыбалку при плохом самочувствии. Берегите себя и своих близких, а в случае возникновения чрезвычайной ситуации сообщите о случившемся в службу спасения по телефонам 101 либо 112. Усяго з пачатку года на вадаёмах Віцебскай вобласці супрацоўнікі МНС выратавалі 34 чалавекі, двое з іх дзеці. Ёсць і несуцяшальная статыстыка. Вада сёлета стала прычынай гібелі 54 чалавек.